Ну вось гэтыя тры крыжы у Мачулі, гэта такое знакавае культавае месца. Раней сюды праходзілі людзі на пакрову, тут адбываліся богаслужэнні, таму што, ну, калі ў Мачулі не было капліцы. Гісторыя гэтых крыжоў вядзе нас яшчэ да першай сусветнай вайны, калі адзін з жыхароў Мачуля паставіў, яго сыну забралі на вайну першую сусветную, і вось ён за ноч зрабіў драўляныя два крыжы, тут іх узвёў, таму што крыжы гэта лічыліся абярэгамі, яны рабіліся за одну ноч, жанчыны ткалі туды ручнікі за одну ноч, або фартушкі такія спецыяльныя шыліся, і узводзіліся яшчэ да ўсходу сонца. Вось так з'явіліся гэтыя два крыжы. Калі мы бачым фотаздымкі 29-го года, 30-х гадоў, то сапраўды два крыжы. І я потым думала, ну чаму два крыжы, калі тры фактычна стаіць заўсёды, колькі памятаюць нашы продкі. Дзядуля мой казаў, што да, тры крыжы. Потым знайшліся сведкі, якія расказалі ту гісторыю, што трэці крыж узнік падчас вялікай айчыннай вайны, другой сусветнай вайны, калі ўжо адзін з сыноў вось гэтага чалавека, які ставіў першыя два крыжы, адпраўляў свайго сына на вайну, ўжо на другую сусветную, і таксама за ноч зрабіў крыж, каб і паставіў побач з гэтымі, от, каб сын вярнуўся дадому жывы і здаровы. І гэта сапраўды так і адбылося. Усе трое. Усе трое спачатку вот сыны гэтага, здаецца, Гаўрыла яго звалі. Вот. Гэтага чалавека вярнуліся, а потым ужо і ўнук вярнуўся. І вось гэтыя тры крыжы, такія абярэгі, стаяць дагэтуль. І, ну, людзі ідуць сюды са сваімі патрэбамі. Драўляныя крыжы былі значна вышэйшыя, вось, але яны з цягам часу, час няўмольны, яны пачалі падаць, згнілі. Вось, і сям'я Пыталь Галіны Міхайлаўны, гэта былая моя настаўніца беларускай мовы і літаратуры, вырашыла гэтыя, яны тут непадалёку жывуць, вырашыла гэтыя крыжы аднавіць. І вось зрабілі такія металічныя, з такой градкай. І цяпер, ну, яны прастаяць даўжэй, і гісторыя вот аднавілася неяк. Ну, а потым хутка бусел зрабіў тут сваё гняздо, што таксама я лічу сімвалічна. Абыдзе сяліцца не будзе, таму гэта месца, мабыць, сапраўды асвечана і любоўю, і чаканнем, і бацькоўскай любоўю, і вераю, і надзеяю, і спадзяваннямі. Таму... А з якімі патрэбамі сюды вось людзі ідуць? Ну, што нясуць? Вось бачыце, заўсёды людзі, я бачыла, як яшчэ раней, калі стаялі драўляныя крыжы, заўсёды перад святамі жанчыны некаторыя абавязкова прыносілі сюды і чаплялі ручнікі. Іншы раз гэтых ручнікоў навешана было многа. Значыць, жанчына не проста так несла сюды ручнік і не проста так яго чапляла. Значыць, яна недзе ў душы, недзе ў галаве сваёй думала нейкія думкі, чытала нейкія малітвы, можа за некага са сваіх блізкіх, са сваіх родных, каб паспрыял Бог, каб нешта ў лёсе было добрае. А на якія святы? Ну, звычайна, заўсёды крыжы абнаўлялі гэтыя все іхнія вопраткі такія, да, абнаўлялі перад вялікай днём, гэта перад радаўніцай. На Спаса прыбіралася, рабілася. І восенню перад пакровамі, таму што на пакрову тут людзі збіраліся і маліліся, таму што пакуль капліцы не было. Таму тут заўсёды прыбіраецца, заўсёды чыста. І... А ў вас пакровы прыстольны празнік считаўся, да? Так, да. А цяпер вот эта капліца, што новая, яна ў гонар каго асвечана? Гэта Пакроўская. Пакроўская. Да, да, да. Таму так і асвячалі, да? Да, і на Пакровы і асвячалі, і то ўсё. А раней была тут царква таксама Пакроўская? У Мачулі не было царквы. Не было. Вот збіраліся будаваць каля ракі, вот там я вам паказвала, недзе, у тых месцах. Збіраліся, але ну так яно некі засталося, можа вайна гэтая грымнула. І... Але быў такі план будаваць царкву. А куды хадзілі ў царкву Мачульцы? У Рамель хадзілі, ў Міхайлаўскую царкву. Вот. А як тут... Калі была Міхайлаўская закрыта яшчэ працяглы час, то ў Вальшанах яшчэ працавала царква. То я знаю, што мая бабуля вельмі часта на вялікія святы ездзіла ж у Вальшану ў царкву. Вот. Ваздамічы ездзілі ў царкву. А там у Вальшанах яна ў гонар... Гонар Праскоі, здаецца. Праскеў, да. Праскеў. Праскевы.
А як вот тут стало, что Покровы престольное свято? Вот этого никто не ведает. Не говорили. Покрова и все, от Покрова, у Мачулі Покрова. А хто, коли их призначил это свято престольное свято, кто не ведает. Коли рухнул Чорнобиль, да, не трималося так, что, ну, ходили, замирали, это все. Ну, по неким причинам наша вёска выпала, все навокольные вёски попали под гэтае воблако, а наша вёска под гэтае воблако нібыта не попала, будем казать так. Ну, не знаю, чому так улады вырашили, что нас нібыта яно минуло. Хотя проблем шмат было у людей, и вот мы рагатали, я помню той час, такі быў смех сквозь слёзы, што вось Божая Маці сваім пакровам, мабыць, Мачуль закрыла і не пустіла сюды Чарнобыльскае воблака. Вот. Ну, хто яго ведае? Людзі ў нас хварэлі, хварэюць, хапае гэтых праблем. Ну, але будзем верыць у тое, што гэта сапраўды так было. Ну, так, з такой верай лягчэй жыць.